Тварог, запраўлены смятанай, няслась вялікаю пашанай. У 21 веку цяжка ўявіць, што 1,5 стагоддзя таму звычайны тварог са смятанай быў самым чаканым і надзвычай смачным дэсертам у сялянскай сям'і. Адкуль такая ўпэўненасць? З дакументу таго часу паэмы Якуба Коласа «Новая зямля». Тварог паліваем смятанай на свой смак і па жаданні пасыпаем цукрам. У сям'і Якуба Коласа вельмі любілі тварог і сыры з яго. Дабавім і мы тварог у любімую сямейную страву Міцкевічаў – блан-манжэ. Якой ж гэта блан-манжэ, скажаце вы? Гэта ж варанае яйка. Менавіта так любіла здзіўляць гасцей Марыя Міцкевіч, жонка Коласа, афармляючы старажытны французскі дэсерт з 19 стагоддзя распаўсюджаны і на тэрыторыі сучаснай Беларусі з дапамогай яечнай шкарлупіны. Падавалі яго напрыканцы бяседы, так бы мовіць, на пасашок. Інгрэдыенты ўсе вядомыя, даступныя, свойскія, што экалагічна. Спачатку акуратна прабіваем дзірку ў яечнай шкарлупіне, выдаляем з яе бялок з жаўтком, прамываем і даем абсохнуць. Пасля гатуем начынне. Заліваем желацін малаком і пакідаем брыняць каля 15 хвілін. За гэты час згатуем тварожную масу. У тварог дадамо цукар, ванільны цукар, смятану. Блэндзіруем да тае пары, пакуль не знікнуць крупінкі. Тварожная маса павінна стаць падобнай да крэму, лёгкай, аднароднай. Калі тварог занадта сухі, можам крышку разбавіць малаком. Набрынялы желацін растапліваем на вадзяной бані. Так надзейней, бо не закіпіць. І даем астыць да хатняй тэмпературы. Не хвалюйцеся, чакаць доўга не прыйдзецца. Змешваем желацін з тварожнай масай блендерам на працягу 1-2, максімум 3 хвілін. Пасля тварожную масу пераліваем у яечную шкарлупіну з дапамогай кандытарскай спрыцы. З такога аб'ёму інгрэдыентаў агулам можа атрымацца 10-12 яек. Ставім у халадзільнік мінімум на 2-3 гадзіны. Пра хітрыкі з яйкамі блан-манжэ мы даведаліся з успамінаў старэйшага сына Коласа, Данілы Міцкевіча. На жаль, дакладны рэцэпт ён не пакінуў, таму мы фантазіравалі з улікам парадаў прафесійных кухараў. Спадзяемся, і вам будзе смачна есці. Дзякуй за ўвагу.